Другой за некалькі дзён падзення дрона ў Беларусі. Улады замоўчваюць інфармацыю пра здарэнне. Новаўвядзенне для замежнікаў. Тых, хто перакрочвае беларускую мяжу, забавяжуць здаць адбіткі пальцаў. Пра гэта, між іншага, ў сённяшнім выданні аб'ектыву. З вамі Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Ужо больш за 40 выпадкаў атручвання дашкольнікаў зафіксаваныя на Меншчыне. Паводле Міністэрства аховы здароўя, гэта дзеці ад 3 до 8 гадоў. У лякарню яны трапілі з папярэднім дыягназам востры гастраэнтэрыт. Ведомства сцвярджае, усе шпіталізаваныя маюць устойлівую станоўчую дынаміку. У шпіталі застаецца одно дзіця, іншых выпісалі на амбулаторнае лячэнне. А тым часам следчы камітэт распавёў крымінальную справу і назваў некаторыя дэталі. Возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 336 Уголовного кодекса Беларуси. Это нарушение санитарных норм и правил, гигиенических нормативов, повлекших по неосторожности заболевания или отравления людей. Изъяты и изучены документы о закупках, условиях хранения и транспортировки продуктов. Назначен ряд экспертных исследований. В ходе проведения следственных действий дополнительно установлено еще 13 пострадавших из различных населенных пунктов Минской области. По-ранейшаму не называюць дакладныя прычыны масавай кішачнай інфекцыі ў дзяцей. У паведамленні Управлення ўнутраных справаў Меншчыны згадалі, што ва ўсіх рэгіёнах краіны перапынілі продаж прадукцыі, якая, магчыма, сталася першакрыніцай атручання. Аднак не называюць гэтага прадукту. Тым часам бацькі ў садсетках працягваюць разважаць пра сітуацыю і падазраюць кісламалочны прадукт для дзіцячага харчавання з біфідабактэрыямі біфідын. Яго выпускае завод «Біямалпрам» у Бярэзіне. З каментароў можна прасачыць і геаграфію праблемы. Апроч Барысава, дзе шпіталізавалі дзяцей з 11 садкоў, фігуруюць Салігорск, Жодзіна, Заслаўе, Смалявічы, Магілёў, Мачулішчы і Бараўляны. У Беларусі другое падзенне дронаў за апошнія дні. Паводле тэлеграм-каналу «Рэальная Беларусь», беспілотнік упаў на Магілёўшчыне ў вёсцы Благавічы Чавоцкага раёну. Гэта адбылося учора каля паловы на 7 ранка. Дрон, імаверна, трапіў у гараж, у бліжэйшых да яго дамах выбіла шкло. Чалавека, які спрабаваў зняць інцыдэнт на тэлефон, затрымалі. Афіцыйная інфармацыя пра здарэнне няма, як і пра заўчорашняе падзенне дрона на ўскраіне Слуцку. Калі прааналізаваць навіны толькі за апошні месяц, на тэрыторыі Беларусі было сама меней 4 выпадкі падзення беспілотнікаў на Магілёўшчыне, Меншчыне і двойчы на Віцебшчыне. Пакуль толькі праз адзін з іх 17 траўня каля Глыбокага выказаліся афіцыйна. Тады ўлады ў асобе прэс-сакратара МЗС заявілі, што дрон прыляцеў з Літвы. А на мінулым тыдні дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вольфович заявіў, амаль штодзень фіксуюць спробы парушэння паветранай прасторы Беларусі, але украінскімі беспілотнікамі, маўляў, за адзін тыдзень траўня было 116 пралётаў дронаў. У меня, скажем, большие сомнения, что ПВО Беларуси вообще увидело этот дрон. Я, если честно, не очень уверен в возможностях Беларуси, потому что мы знаем, что когда они видят, они пытаются их сбивать как-то, пытались, по крайней мере. В этой ситуации, насколько я понимаю, никакой реакции не было со стороны вооруженных сил Республики Беларусь. Поэтому, наверное, отсюда и вот такое вот решение их замолчать, промолчать, сделать вид, что ничего такого не было. Змяніліся правілы перабывання ў Беларусі замежных грамадзянаў і асобаў без грамадзянства. Адпаведная пастанова Саўміну скіраваная на сферы бяспекі і эканомікі. З усіх, хто уязджае ў Беларусь, будуць здымаць адбіткі пальцаў, а замежнікам са статусам часовага прыбывання забаранілі займацца на рынках раздробным гандлем, які не першы год стварае канкурэнцыю мясцовым ІП і лёгкай прамысловасці. Юлія Цяльпок падрабязней. Едзеце ў Беларусь як турыст ці як транзітны пасажыр, рыхтуйце не толькі пашпарт, але і пальчыкі.
Савет міністраў давёў правілы ўезду і транзіту замежнікаў да ўзору сістэмаў дзяржбяспекі сваіх суседзяў. Прадугледжваецца праходжанне абавязковай дзяржаўнай дактыласкапічнай рэгістрацыі замежнымі грамадзянамі пры транзітным праездзе праз тэрыторыю Беларусі. Больш балючыя змены закранулі катэгорыю замежнікаў без віду на жыхарства, якія працуюць на рынках у Беларусі. Працэдура ВНЖ для іх доўгая, вымагае законных даходаў, жытла і гэтак далей. Таму многія грамадзяне ЕАЭС і іншых краінаў Азіі афармлялі часовае знаходжанне на 30-90 дзён. Набывалі на рынках разавыя талоны на гандаль і залівалі рэгіянальныя рынкі таннымі забаўкамі і тэкстылем. Урад паставіў кропку. Замежнікі, якія часова знаходзяцца і часова пражываюць у Беларусі, не маюць права ажыццяўляць індывідуальную прадпрымальніцкую дзейнасць. Скасоўваецца права гэтай катэгорыі грамадзян на ажыццяўленне разавай рэалізацыі тавараў на рынках і або ў іншых устаноўленых мясцовымі выканаўчымі і распарадчымі органамі месцах. Не сказаць, каб азіяцкія гандляры заміналі пакупнікам. Значна таннейшы, хоць і не сертыфікаваны тэкстыль, напрыклад, з Узбекістану ці Туркменістану, адпавядаў перадусім людзям з малымі даходамі. Але многія з іх не плацілі падаткаў, забіралі кліентаў у беларускіх прадпрымальнікаў і ў крамаў не вельмі паспяховага айчыннага канцэрну «Беллёгпрам». Апошні сёлета атрымаў ультыматум. Но должен сказать, что это последний шанс для вас. Ці дапаможа беларускім вытворцам удар па канкурэнтах з шэрай зоны? Людзі, якія прызвычаіліся так весці бізнес, не паедуць адразу на свае краіны, дзе заробкі значна меншыя все яшчэ магчымасці. Таму, магчыма, яны пайдуць у некую ўсё ж такі больш белую зону. А магчыма, знойдуць нейкія такія кампрамісныя формы існавання, калі ў іх афіцыйна працуюць, афіцыйна гэту дзейнасць робіць беларускі прадпрымальнік, але неафіцыйна яны падоўжаць сваю працу. Беларускія заводы і іншыя дзяржаўныя арганізацыі ўсцяж запрашаюць замежнікаў на працу. Трэба валодаць расійскую мовай і вытрымаць бюрократычнае пекла пры афіцыйным працаўладкаванні, каб зарабляць у сярэднім 1000–1500 на месяц. Нема ў беларускай эканомікі прапановаў для замежнікаў, якія бы проста былі б для іх прывабнымі. Іх амаль, іх цалкам няма, таму тое, што нейкія замежнікі могуць вырашыць асноўную праблему, гэта дэфіцыт кадраў на беларускіх заводах і беларускіх калгасах, гэта ілюзія. Цягам года ў Беларусь прыехалі і афіцыйна ўладкаваліся каля 60 000 рабочых. Пэўнасці няма, што зарэгістраваныя часова гандляры пасля забароны працаваць зменяць прылавак на завадскі станок. Юлія Цельпук, Белсат. Наведнікі атракцыёну «Вежа свабоднага падзення» ў Менскім парку чалюскінцаў атрымалі падвойную дозу экстрыму. Падчас спуску нешта ў механізме зламалася з выбухам і ці то дымам, ці то газам. Людзі завіслі на палове вышыні, а аператар пабег выключаць машыну. Кампанія «Атракцыён груп», якой належыць «Вежа», патлумачыла інцыдэнт так. Выціснулася гумовая ушчыльняльная пракладка, праз гэта разгерметызаваўся гідраўлічны механізм. Наведнікаў высадзілі, на шчасце ніхто не пацярпеў. Рамонт атракцыёну ўжо заканчваюць, аднак насцярожвае той факт, што гэта новы атракцыён. Яго запусцілі толькі летась у жніўні. Спевак Алексей Хлястоў выйшаў на волю. Пра гэта ў сацыяльных сетках паведаміла ягоная жонка. Яна ж апублікавала відэа, як едзе з мужам у аўтамабілі пад песню Хлястова «Я і ты». Спявак правёў за кратамі 2 тыдні. Затрымалі яго 21 траўня, абвінавацілі ў дробным хуліганстве і прысудзілі 14 судняў арышту. Тады ж у ягоным акаунце з'явілася відэа, у якім спявак апавёў пра ціск з боку сілавікоў і прафілактычныя размовы ў губазіку. Тэлеграм-каналы, звязаныя з сілавікамі, знепраўджвалі ягоную версію і вінавацілі ў парушэнні правілаў дарожнага руху. Працяг атрымала гісторыя з затрыманым на мінулым тыдні на пастаўшчыне літоўцам, што называў сябе духоўным настаўнікам і ладзіў стараабрадніцкія службы. Міліцыя вінаваціць мужчыну ў тым, што ён не мае права праводзіць такія службы на тэрыторыі Беларусі. Чым гэта пагражае замежніку, ведае Ірына Дарафічук. Грамадзяніну Літвы, што ладзіў у пастаўскім раёне стараабрадніцкія багаслужэнні, пагражае дэпартацыя. Міністэрства ўнутраных справаў апублікавала афіцыйную версію прычынаў затрымання. Мужчина приехал в Беларусь, купил дом
и через интернет-мессенджер стал призывать граждан посещать старообрядческие богослужения. Организовал эти мероприятия у себя по месту жительства в одной из деревень Поставского района, не имея соответствующего образования и разрешения райисполкома на проведение массовых религиозных мероприятий. 52-гадовага грамадзяніна Літвы Михаила Р. затрымалі на мінулым тыдні ў Куклянах падчас малітвы ў Траецкую суботу, адзін з дзён памінання продкаў. Большасць жыхароў гэтай невялікай вёскі на Пастаўшчыне гістарычна належыць да дрэўля праваслаўнай паморскай царквы, таго ж беспапоўскага кірунку, як і Михаил. Яны захоўваюць уласныя рэлігійныя абрады. Тэалагіня Наталья Василевич звяртае ўвагу на відэа затрымання. Яны разгубленыя, жанчыны выходзяць сярэдняга ўзросту з гэтай супольнасці. Ты якраз якія стараюцца берагчы памяць сваіх продкаў, маліцца за іх і пазбаўляць гэтага права. Гэта як бы бесчалавечна, гэта парушае годнасць, гэта прымушае ім забывацца пра свае карані, пра сваіх бацькоў. Пры гэтым мясцовыя медыі паведамлялі, што Михаил збіраўся ў паставах афіцыйна зарэгістраваць рэлігійную грамаду, але працоўная група райвыканкаму, маўляў, выявіла факты фальсіфікацыі. Сходы не праводзіліся, людзей уводзілі ў зман пры зборы подпісаў, а частку грамадзянаў унеслі ў спісы заснавальнікаў без іхнага ведама. У каментарах пад навіною гучалі іншыя меркаванні. У Бога верыць толькі з дазволу выканкаму можна? Напісаная хлусня. Чаму не пішаце, колькі чалавек зрабіў для людзей? Прыбраў малельню, прывёў да ладу, спрабаваў выкупіць стары дом, каб можна было аднавіць яго і перадаць для грамады. Дзяржава спрабуе ўзмацняць кантроль над рэлігійным жыццём беларусаў. Абноўлены закон аб свабодзе сумлення і рэлігійных арганізацыях зрабіў больш жорсткімі і правілы рэгістрацыі, і правілы дзейнасці рэлігійных грамадаў. Улады і дзяржавы не павінны ўмешвацца ў гэтыя ўнутраныя пытанні таго, як арганізаваная царква, у што яна верыць. Это застаецца скажем, у суверенным такім праве рэлігійнай супольнасці самой вырашаць то, як яна арганізуецца і што яна верыць, якія абряды яна выконвае. Гэта неад'емнае права на свабоду рэлігіі. Паводле міжканфесійнай групы «Хрысціянская візія» затрыманы Михаил Р. вядомая фігура і ў стараабрадніцкім свеце краінаў Балтыі. Ён дзесяцігоддзямі кіраваў пералазскай грамадой у Ёнаўскім раёне Літвы і абараняў у судах яе незалежнасць ад літоўскай стараабрадніцкай царквы. Апошнія ж, у сваю чаргу, вінавацяць яго ў рэйдарскім захопе будынку капліцы. Ірына Дарафейчук, Белсад. Беларускія прадпрыемствы не вытрымліваюць замежнай канкурэнцыі нават на расійскім рынку. Аб гэтым сёння заявіў амбасадар Беларусі на Петербургскім міжнародным эканамічным форуме, дзе адбылася панельная дыскусія беларускай дэлегацыі. Менск патрабуе ад Крамля новых бар'ераў для тавараў з трэціх краінаў. Што яшчэ абмяркоўвалі на форуме, ведае Зміцер Смак. Свою панельную дискуссию на Петербургском форуме белорусские чиновники назвали идеологично звыкла – час быть першими. Але перши у России инши. Прысвяцілі дыскусію саюзнай дзяржаве, з якой, як выявілася, не ўсё добра. Паводле беларускага пасла партнёры выканалі толькі палову пагадненняў, ды яшчэ замежныя канкурэнты выцісняюць беларусаў з іхняга асноўнага рынку. На жаль, назіраем узрослую экспансію тавараў з трэціх краінаў на рынак саюзнай дзяржавы. Значыць, ад нас патрабуецца выпрацоўваць актыўныя захады для павышэння ўзроўню абароны нашага саюзнага рынку. Пасол не назваў гэтых трэціх краінаў, але вядома, што Кітай нават беларускія трактары выціскае з расійскай каляіны. Да і ўвогуле патрабаванне Менску абмежаваць замежны імпорт бессэнсоўнае, мяркуюць эксперты, бо гэтыя бар'еры толькі на паперы. Россия вынуждена дырявить свою границу, чтобы через нее проходил подсанкционная продукция, завезенная через 3-4 страны по совершенно странным таможенным кодам и так далее, для того, чтобы самолеты летали, пушки стреляли. Міністр сувязі Беларусі лагічна абяцаў развіваць сувязь. Пакуль гэта не вельмі атрымліваецца, бо пасля абяцанага роумінгу беларусам стала яшчэ цяжэй званіць са сваіх тэлефонаў праз розныя абмежаванні, звязаныя з бяспекай. Калі мабільная сувязь не ладзіцца, то ў фінансавы поспех, пахваліўся расійскі віцэ-прэм'ер. Партнёры амаль адмовіліся ад долараў.
У мінулым годзе выйшлі на паказнік 99,1% узаемаразлікаў у нашых нацыянальных валютах. Таму дэ-факта мы перайшлі на разлікі ў нацыянальных валютах. Под нацыянальнымі валютамі хаваецца толькі расійскі рубель, сцвярджаюць эксперты. Раней былі паведамленні, што Беларусь стала разлічвацца менавіта грашамі свайго хаўрусніка. Ды і расійскі рубель можа быць толькі фармальна. Цены контракта прописаны в рублях, но конкретная валюта, в которую идут расчеты, она может быть совершенно разная. Таксама расійскі віцэ-прэм'ер пахваліўся вялікай колькасцю авіярэйсаў паміж дзвюма краінамі – 114 на тыдзень. Але потым высветлілася, што не ўсе яны адбіваюцца фінансава, і беларускі бок папрасіў даплаціць за гэтыя палёты з бюджэту, як уже субсідуюць цягнікі. Поспех сваёй эканомікі расійскія спікеры звязваюць з поспехам на фронте, таму прапануюць лепшы сцэнар – ужыць ядровую зброю. В плохом сценарии нас ждет поражение ВСВО и противостояние Западом. Но вот это применение ядерного оружия мы не считаем инерционным сценарием, мы его считаем хорошим. В хорошем сценарии у нас присоединение Киева, Одессы, Харькова и так далее. Увогуле форум, што калісьці прымаў сур'ёзных заходніх інвестараў, скурчыўся пасля вайны так моцна, што запрашаць прыходзіцца былых афганскіх тэрарыстаў з Талібану і сустракацца ў асноўным з афрыканскімі гасцямі пад акампанемент украінскіх дронаў, што ўшчэнт разносіць мясцовы порт. Вайна і за вокнамі, і на дыскусіях, дзе расійскія бізнесоўцы б'юцца паміж сабой. Почему он не на зоне до сих пор? На фоне маргінальных спрэчак ідэолог рускага міра Александр Дугін заявіў, што расійскую эканоміку ўратуе толькі аўтакратыя і прапанаваў прапісаць ідэалогію ў новым праекце Канстытуцыі, праца над якім ужо ідзе. Зміцер Смак, Белсат. Беларускія сапёры бяруць удзел у размінаванні Курскай вобласці Расіі пасля пазалеташняй аперацыі ЗСУ. Пра гэта заявіў губернатар рэгіёну Александр Хінштейн на Петербургскім міжнародным эканамічным форуме. Паводле Хінштейна ад Беларусі скіравалі спецыялістаў супрацьміннага цэнтру ўзброеных сілаў Беларусі. Яго стварылі ў 2021 годзе. Усяго на гэты момант, як сцвярджае губернатар, беларускія і расійскія сапёры размінавалі больш за 168 тысяч гектараў на тэрыторыі Курскай вобласці. Нагадаем, войскі ЗСУ ўварваліся ў Курскую вобласць 6 жніўня 2024 і толькі ў красавіку 2025 расейцам удалося цалкам выбіць украінскіх вайскоўцаў са сваіх тэрыторыяў. Адметна, што паводле украінцаў ім удалося захапіць плошчу каля 125 тысяч гектараў, у той час як расійскі чыноўнік назваў плошчу размінавання амаль у 1,5 разу большую. На расійскіх курортах стартаваў турыстычны сезон. Прапановаў шмат, у тым ліку і для нашых суайчыннікаў. Гэтак беларускія тураператары прапануюць Анапу, Адлер, Сочы, Геленджик. Не бракуе прапановаў пагрэцца на сонца і ў акупаваным Крыме. Пра небяспеку такога адпачынку ў сюжэце Алеся Яшчынкі. З пачатку чэрвеня ў Анапе афіцыйна стартаваў пляжны сезон. Курорты падрыхтаваныя да прыёму турыстаў і цалкам прыдатныя для адпачынку, цвердзяць мясцовыя чыноўнікі. А з Менску рыхтуюцца выязджаць аўтобусы. Паводле сэрвісу «Атлас-Бус» першыя рэйсы стартуюць у сярэдзіне месяца. Пры гэтым у сацыяльных сетках актыўна абмяркоўваюць экалагічную сітуацыю на чарнаморскім узбярэжжы. Люди, опамятайтеся, навошта вам ехать, дыхать мазутом и ходить по им? Хотели поехать у Анапу, там живут свояки. Переписывались с ними, пора или не ехать. Мазут, сирены и не один раз на тыдзень. Сёлета ў красавіку ў моры каля Анапы выявілі мазутную пляму на 117 квадратных кіламетраў. Пра яе, між іншага, ў сваім звароце да Пуціна згадвала блогерка Виктория Боня. Вам же там рассказывают, что в Анапе у нас все хорошо, и сейчас сезон открывается. У меня мама живет в Анапе. Там опять пятно мазутное, которое ничего хорошего нет. Пятно огромное мазутное с космоса видно. Экалагічная сітуацыя пагоршылася пасля пажару на нафтавым тэрмінале ў Туапсе. Ускладняюць яе перыядычныя ўдары украінскіх дронаў па нафтавых танкерах. Праблемою ж для патэнцыйных турыстаў ёсць і тыя ж дроны. Сегодня... Ой-ой-ой-ой. Если вы это слышали, напишите в комментариях. Аж мурашки по коже. Геленджик яшчэ нядаўна толькі ў калідоры з дзецьмі спалі. Былі відаць трасеры ў небе, збівалі невядомыя лятальныя аб'екты. Чуліся гукі ракетаў, што праляталі, а сірэны гучаць рэгулярна, прыкладна раз на 10-14 дзён.
У сваю чаргу, як вынікае з парталу holiday.by, беларускія турфірмы прапануюць 60 тураў у Анапу, 107 у Геленджик, 110 у акупаваны Крым. Беларусам і не толькі беларусам не варта ехаць у Крым і на бераг Азоўскага мора з той простай прычыны, што гэта на сённяшні момант зона баявых дзеянняў. І пры паветраных ударах па акупаваных тэрыторыях, па вайсковых аб'ектах, якія расейцы размяшчаюць у прынцыпе там, дзе бываюць адпачыннікі, ніхто не будзе глядзець, які ў вас пашпарт. Пры гэтым беларускія дзяржаўныя медыі ні пра што падобнае не папярэджваюць. Замаўчванне праблемаў на падкантрольнай Расіі тэрыторыі – гэта не выпадковасць, это свядомы выбар, які разумеецца як саюзніцкі абавязак дзяржавы, якая кажа, што яна быццам бы клапоціцца пра грамадзян. Тут, наадварот, іх падстаўляе тым, што дэзінфармуе, не паведамляючы пра важныя аспекты, якія тычацца бяспекі гэтых грамадзянаў. Летась расійская партыя «Единая Россия» і расійскі дом у Менску вылучылі беларускім дзецям 20 путёвак у летні картэг у акупаваным Крыме. Вядома, што школьнікі з Беларусі адпачываюць там і сёлета. Алесь Яшченко, Белсат. У аб'ектыве на гэтым уся інфармацыя, больш навінаў на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Эфір жа працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Вітаўтам Сіўчыкам. Міліцыянты зноў трэнуюцца разганяць мітынгі. У Мянск паводле крыніцаў прыязджаў старшыня французскай выведкі, а Джон Коул заклікае не губляць надзеі. Гэтыя тэмы абмяркуем з палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым, а пасля на сувязь з Лондану выйдзе Павел Севярынец, які распавядзе пра сустрэчу, прысвечаную Беларусі ў брытанскім парламенце. А таксама, спадарства, вас чакае наше традыцыйнае пытанне. Далучайцеся ўжо неўзабаве. Спадарства, студыя Белсат, як заўсёды мы распачынаем з апытання, якое мы размясцілі ў нашай ютуб-трансляцыі. Юля, што мы там сёння? Спадарства, сёння мы у вас пытаемся, навошта ж кіраўнік французскай выведкі прылятаў у Менск, і варыянты адказу. Такія прывёз ультыматум наконт удзела, а дакладней не ўдзелу Лукашэнкі ў вайне. Можа быць, ён абмяркоўваў вызваленне палітвязняў, а таксама ёсць варыянт, я не веру, што ён прыязджаў, бо сапраўды афіцыйнага пацверджання ані з французскага боку, ані з беларускага не было. Да гэтай тэмы яшчэ сёння вернемся. Распачынаем мы ад навіны, якая можа і не новая, але яшчэ раз падкрэслівае, што адбываецца ў Беларусі. Міліцыянты чарговы раз адпрацоўвалі разгон масавых пратэстаў, гэтым разам у Баранавічах. Паводле МУС там прайшлі тактычна страявыя заняткі, цытата, для спынення групавых парушэнняў грамадскага парадку. АМАП ды іншыя падраздзяленні вучыліся лакалізаваць агрэсіўныя групы, затрымліваць людзей, а таксама штурмавалі будынак Лядовага палацу з умоўнымі тэрарыстамі і закладнікамі. У звязку з гэтым у горадзе абмяжоўвалі рух на вуліцы Жукава, а таксама перакрывалі паркоўку каля Лядовага палацу. Гараджанаў папярэдзілі пра гукі выбухаў і стрэлаў, рух спецыяльнай тэхнікі з гукавой сігналізацыяй. У занятках прыняла ўдзел уся міліцэйская верхавіна Берасцейшчыны. Адметна, што ў канцы траўня такія манеўры прайшлі ў Магілёве. Тады міністр унутраных справаў Кубракоў загадаў сілавікам быць гатовымі выкарыстоўваць супраць удзельнікаў магчымых пратэстаў усе сродкі, у тым ліку агнястрэльную зброю. Яшчэ раней сілавікі адпрацоўвалі сцэнары разгону пратэстаў у Менску, Берасці і Віцебску. Менавіта вынікамі віцебскіх вучэнняў застаўся незадаволены Кубракоў і запатрабаваў дадатковай падрыхтоўкі для кіраўнікоў падраздзяленняў. Палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў ужо з'явіўся ў студыі Белсат. Добры вечар. Вітаем. Ну вось гэты матэрыял, мы бачым, што міліцыянты зноў трэнуюцца разганяць масавыя дэманстрацыі, гэтым разам у Баранавічах. На вашу думку, гэта звычайная нейкая руціна, тое, што яны ўвесь час робяць, ці за гэтым стаіць нейкі палітычны разлік? Не, канешне, гэта руціна, гэта каб трымаліся ў тонусе, тыя ж самыя, каб прапаганда і ўлада падкрэсліла, што ворагі не спяць, ворагі паўсюль, гэта так і ёсць, паколькі ворагі
ворагі внутры Беларусі схаваны не менш паловы насельніцтва, так што ёсць супраць каго трэніравацца, ёсць, так сказать, за што нам плаціць, за то, што вы павінны разганяць мірных дэманстрантаў, гэта ім падкрэсліваць, каб яны былі гатовыя, а спатрэбіцца гэта ці не, гэта ўжо як гісторыя скажа. Але ў 2020 годзе, вось я памятаю, нават калі аналітыкі казалі, што магчыма не будзе аж такіх вялікіх пратэстаў, але Лукашенко ездзіў сабе па вайсковых частках, яму ўвесь час гэта дэманстравалі, як там унутраныя войскі, у прыватнасці, трэніраваліся разганяць пратэстоўцаў. Ці тут таксама ўсё ж такі ўлады не прадугледжваюць нейкага такога сцэнара, што супрацьстаянне магчымае? Ну, тады гэта было, як можна сказаць, гэта был его галоўны электарат. Ён не выступал перед рабочим, мы памятаем, як он уже выступал пасля 9 жніўня, пасля выбораў перед рабочими, якія крычалі ему «Уходи». Вось. А весь ліпень, весь чэрвень ён прыязджаў да ОМОНаўцаў, да КДБшникаў, да міліцыянтаў і выступал перед імі. Это быў его галоўны резерв, это было галоўнае его палітычнае апірышча. Вось. Ну і ён стараецца его не губляць, стараецца, каб сілавікі былі гатовы, і ён іх задобрывае там новымі заробкамі, новымі умовамі. Так што гэта застаецца его галоўная, скажем, электаральная база. Выглядае, што цяпер акцэнт вучэнняў зроблены на рэгіянальныя цэнтры і на буйныя гарады ў рэгіёнах. Чаму? З чым гэта можа быць звязана? Ну, может быть, тут нема такого, я думаю, в Менску есть, и в кожных городах. Кожный милицейский, это, ну, чиновник, скажем, повинен выслужиться. Вот есть такая агульная линия тренировать. И мы ранее провели вучение, мы больше провели. Вот, может, за это похвалить, зорочку дадуть. Так что, коли ранее, ну, скажем, не хотелось это робить, а зараз треба вылучаться, треба быть первым, треба показать, что наше подразделение, Барановичское, самое лепшее и наибольше подрыхтовано разгонять демонстрантов. Не тому, что Баранович большая пагроза, чым Бярэсці в Гародні. Вось Кубракоў быў незадаволены вынікам вучэнняў у Віцебску. Можа быць, это таксама звязана з тым, што ўсё ж такі рэгіянальныя падраздзяленні міліцыі АМАПу яны крыху адстаюць у падрыхтоўцы ад сталічных падраздзяленняў і хочуць забяспечыць аднолькавы нейкі ўзровень. І чаму, уласна, незадаволены Кубракоў бракуе? Чаго, можа быць, рэгіянальным міліцыянтам бракуе? Ну, думаю, есть такое, что Менские, конечно, больше выучены, они все жыццё до этого были провученные, але, ну, министр, на месте министра, кто заўгодна, не может сказать, что вот все прошло идеально. Яким же тады будзе начальник? И он, конечно, повинен покритиковать, повинен камусьці дать там расчухаю, что, маўляў, кепска вы провели, каб іншыя больше старались. Это такая звычайная администрацыйная практика, тем больше на силовых структурах еще больше, скажем так, развита, чем в нормальных структурах. Беларусь апошнім часам з'яўляецца Беларусь, але таксама Лукашенко у загалоўках замежных медыяў, у прыватнасці сувязі сітуацыі бяспекі. І вось, магчыма, з гэтым звязаны візіт старшыні французскай выведкі, спадара Ніколя Лернера, які наведаў Менск на даручэнне прэзідэнта Францыі Эммануэля Макрона. Прынамсі, пра гэта паведаміў прэтэндэнт у кандыдата на прэзідэнцтва ў 2020 годзе Валер Цапкала. Паводле палітыка, падчас візіту Лукашэнку нібыта папярэдзілі аб сур'ёзных палітычных, эканамічных і міжнародна-прававых наступствах, якія могуць быць у выпадку далейшай эскалацыі. Лукашенко ж, маўляў, запэўніў Лернера, што Беларусь не збіраецца дапускаць агрэсіўных дзеянняў са сваёй тэрыторыі, таксама абмяркоўвалі вызваленне палітвязняў і санкцыйную палітыку. У той момант, калі амерыканскія намаганні сутыкнуліся з відавочным тупіком, Парыж, мяркуючы з усяго, прыйшоў да высновы, што Еўропе неабходна самастойна выбудоўваць стасункі з Лукашэнкам. Пагатоў для Францыі і еўрапейскага звязу ў цэлым Беларусь не толькі гуманітарнае пытанне, звязанае з палітычнымі зняволенымі, але і важны элемент еўрапейскай сістэмы бяспекі. Францыя, як адзіная ядравая дзяржава ЕЗ, адыгрывае ў гэтай сістэме асаблівую ролю. Таму візіт Лернера варта разглядаць не толькі як ініцыятыву Парыжу, але і як пачатак фармавання новага агульнаеўрапейскага падыходу ў дачыненні Беларусі. Я толькі дадам, што інфармацыйнае агенцтва «Позірк» таксама пацвердзіла гэту інфармацыю, што паводле іхных крыніцаў сапраўды кіраўнік французскай выведкі прыязджаў у Менск. Спадар Віталь, вось Валер Цапкала робіць такую выснову, досыць такую рэзкую, што гэты візіт можа сведчыць аб змене агульнаеўрапейскага падыходу да Беларусі. Ці ёсць падставы так сцвярджаць, на вашу думку?
Ну, я думаю, по нейкіх прычынах, магчыма, это хацелось бы спадару Цыпкалу, пакуль про это гаварыць нельга. Гэты візіт, безумоўна, працяг званка прэзідэнта Францыі Макрона Лукашэнку. І званок этот, ну, наколькі нам паведамілі крыніцы з французскага боку, был, безумоўна, звязаны перш за ўсё з пытаннямі бяспекі, з ядзернай зброяй і з тым, што нагнетаецца нейкая, скажем, станоўка вакол магчымага, немагчымага там удзелу Беларусі ў нейкіх ваенных дзеяннях супраць Украіны, ці як беларускія прапагандысты нагнетаюць Украіну супраць Беларусі. Да, па гэтаму вось Макрон пазваніў, менавіта гэта была галоўнай тэмай. Ну і в працяг ясна, што прыехаў там не дыпламат, не праваабаронца, а менавіта кіраўнік выведкі. Это кажа пра тое, што размова, напэўна, была менавіта пра гэтыя рэчы. Сапраўды трэба адзначыць, што Францыя это адзіная на сёння ядерная дзяржава Евразвязу, паколькі в свой час Британия вышла с Евразвязу, Брексит, и она как бы не лічыцца в этом сэнсе. У французаў каля 300 ядерных боеголовок, яны не спрабуюць это нарошчваць, у іх гэта стабільная даволі колькасць, ім в рамках іхняй стратэгічнай бяспекі канцэпцыі гэтага хапае. Ну, напрыклад, для параўнання можна сказаць, што там у Расіі, у Амерыцы каля 4000. Так, і притым, может быть, раз уж я заговорил, цікаво, да, поделиться с нашими глядачами, калісьці в гісторыі в США было 30 тысяч, это было в конце 60-х годов, а у СССР было в 86-м годзе, как бы конец холодной войны, калі уже пришел Горбачев, на пике было 40 тысяч, а зараз, увидите, всего по 4 тысячи, то бок ядерное разброение шло весь час, и зараз у России и США в 10 разов там, меньше боеголовок, чем было в 60-80-е годы. Адзіны, хто нарощивае, гэта Китаю. Китаю вось зараз каля 600, притым не спрабуе дагнаць ні Россию, ні Америку. Бачите, 10 разов, ну, 7-8 разов меньше, каля 600. Але он нарощивает. Еще в 2020 году у Китая было 300. Это просто, пробачьте, трошки, вот, думаю, цікавая информация нашим глядачам про гэтыя ядерные темы. И мы таксама ведаем, что Польша и Франция абмяркоўваюць магчымасць удзелу в таких военных вучэннях, где менавіта будзе адпрацоўвацца нанесение ударов по Беларуси и России. То бок это был французский отказ на вот все гэтыя беларускія ядерные вучэнні, якія недавно прайшлі менавіта разам з Россией. І, ну, Франция, скажем так, ну, дала зразумець Лукашенку, цыкнула, што для яго могуць быць, ну, непрыемныя наступствы в выпадку негатыўнага развіцця падзеяў. Вось, уласна, і палова апытаных намі гледачамі у апытанні пад трансляцыяй выказалася, што так, яны таксама думаюць, што прадстаўнік Францыі прывёз ультыматум Лукашэнку, менавіта такі варыянт абіраюць. А чаму менавіта, на вашу думку, Францыя ўзяла на сябе ролю гэтага камунікатара? І да таго ж нефармальнага, бо пакуль не пацвердзіла ні французскі, ні беларускі бок, што эта сустрэча адбылася. Ну, трошки я уже как бы поговорил про это, что менавіта Францыя адзіная ядерная дзяржава, і калі уже размова ідзе про гэта, то яна мае ў сябе, ну, не можа тут, умовно скажем, Люксембург, ці там Германія, которая не мае ядерной зброі, выступаць. Ну, плюс даволі такая проактивная позиция Макрона, які, ну, скажем так асцярожна, з рознай паспяховасцю за сваё прэзідэнцтва спрабуе в розныя міжнародныя канфліктах удзельнічаць. Ён спрабуе размаўляць з рознымі. Да, размаўляць, тым ліку з Пуціным, што часам выклікае крытыку там што заўгодна з Іранам. Ён лезе ва ўсе, скажем, канфлікты і спрабуе там іграць большую роль. Гэта, ведаеце, такая история Франции, которая, ну, все жыццё лічыла себе и была реально великой державой, и калісьці Деголь в 60-е вывел Францию из НАТО, потом яны вярнуліся в НАТО, это тому, что мы сами по себе такая великая держава. Гэта, я думаю, сентимент застался во французской политике, и тому Макрон, ну, хто калі не я, там, Германия не мае ядерной зброі, там, астатнія державы самоухіліліся, я буду играть теперь важную роль. Я тут нават думаю, что все-таки, ну, вот калі мы кажем, что папярэджанне Лукашенко, но все-таки менавіта, я думаю, галоўнае тут Кремль, Москва. Потому что, ну, все-таки мы абсолютно разумеем, все специалисты предсказали, что ніякага, ну, скажем, удзелу беларускага бока Лукашэнкі у, скажем, вариантах кіравання ядерной зброі, которая знаходзіцца ці не, таксама пытанне не закрытае на тэрыторыі Беларусі, няма. Гэта кнопка, і всім кіруе Кремль.
І Макрон праз свайго пасланніка і сваім званком, магчыма, хацеў нават не толькі Лукашэнку, ну, штосьці данесці, а менавіта хацеў данесці нешта Пуціну. Паколькі, ну, і Лукашенко, калі будзе вот самы негатыўны сцэнар, то гэта не то, што ён будзе хацець там вмешвацца вайну на тэрыторыі Украіны. Гэта уже 100 разоў за гэтыя 4 гады зразумела, што Лукашенко это не патрэбна, што ён разумее, што это палітычная смерць, і размова толькі ёсць пра тое, ці загадае гэта Кремль, ці патрэбна это Кремлю. А калі загадаеце, зможа Лукашенко адвярцецца нейкім чынам. А вось гэта званок прэзідэнта Макрону Лукашэнку і таксама прыезд меркаваны кіраўніка французскай выведкі. Гэта дае нейкі маневр палітычны для рэжыму ў Менску? Ці Лукашенко ўжо настолькі залежны ад Расіі, што не мае значэння, кантактуюць з ім заходнікі ці не кантактуюць? Ну, ступень, мы весь час абмяркоўваем гэтага, як называю, павадка, яна в розных пытаннях розная. Ну, напрыклад, ва внутреннай палітыцы там Москва не загадвала Лукашенку, там канкрэтна, калі праводзіць вучэнне ОМОНовцев, а калі каго затрымліваць і саджаць, і колькі палітвязняў мець. Але, безумоўна, у знешняй палітыцы гэта павадок намнога больш кароткі. І мы памятаем, як Лукашенко был запрошаны на Раду мира Трампа і не змог паліцець, нібыта там надвор'е было кепскае, што там папрыдумлялі. Вось. Але явна, што Москва цыкнула, там нават афіцыйныя былі заявы Москвы. Мы это памятаем, што наперад бацькі Пуціна не лезь к Трампу на Раду мира. Так і тут. В этой вот знешняй палітыцы, безумоўна, мінімальны на сёння суверэнітэту Лукашэнкі, але ён спрабуе граць сваю ролю вот, і пасярэдніка, і нейкага чалавека, які можа расказаць там Трампу і Макрону пра Пуціна, а Путину он может сказать, что же это заходники, которые Путину не могут звонить и не хотят, думают. Он весь час играет такую роль важного человека в этих сусветных, спробует играть, скажем так, в этих сусветных геополитичных раскладах и цепляется за разную возможность вот схопиться за любой звонок и оказаться корыстным и Кремлю, і Трампу, і всім. Віталь, а можа быць, усё ж такі гэтую сустрэчу хацелі схаваць, бо Лукашенко не стаў размаўляць доўга з Макронам па тэлефону. Ён на саміце ЕС сказаў, што вы дашліце свайго прадстаўніка, і зараз не афішавалася сустрэча ані французскім бокам, ані беларускім. Можа быць, пра штосьці ідзе дамова за плячыма ў Крамля, і пра што ў такім выпадку, можа быць, штосьці Лукашенко для сябе хоча выгандліваць таксама. Ну, пытанне, ці Лукашенко ўвогуле ў стане нешта схаваць ад Кремля. Да, думаю, это нереалістычна, штосьці схаваць ад Кремля з улікам прысутнасці Расіі ва ўсіх беларускіх структурах, ад спецслужбаў да, безумоўна, да атачэння Лукашэнкі, і калі ён нешта паспрабуе, ну, адразу даведаюцца і яму ай-яй-яй зробяць. Так што тут, ну, ён жа аб'явіў, што да, прыязджае прадстаўнік Францыі, і ўжо, напэўна, гэта мелася на ўвазе, што гэта не будзе схавана, няма сэнсу тут в дадзеным выпадку, асабліва для Лукашэнкі, такія рэчы хаваць, яму наадварот трэба, ну, ці самастойна выплеснуць прэсу інфармацыю, ці праз кагосьці, але, безумоўна, у яго гэта падымае яго нейкую суб'ектнасць, што вось ён сустракаецца з прадстаўніком Францыі. Прытым, памятаеце, было ж такое там, ну, уж неважно кто, но писали там представники, ну, скажем, демократичной оппозиции, заявляли, что там приедет какой-нибудь там... Докладно, Денис Кутынский. Былый дипломат, там, ну, абы нейкая сошка там. А тут бац, приехал кіраўнік выведкі, все-таки не апошняя сошка. Так что в дадзеным выпадку якраз Лукашенку было выгодно поведомить, что сапраўды серьезный человек приехал. Я с серьезным человеком говорил, да, с французским. Прыехаў меркавана старшыня французскай выведкі, тым часам у Менску даўно ўжо не бачылі спецыяльнага пасланніка прэзідэнта США ў справах Беларусі Джона Коула. Напярэдадні ў сацсетцы X ён заявіў, што праца амерыканцаў дзеля вызвалення беларускіх палітычных вязняў не скончаная. Вось як ён адрэагаваў на заяву Святланы Ціханаўскай пра тое, што ў турмах застаецца больш за 800 палітвязняў, якія ўсё яшчэ не вызваленыя. Давайте паслухаем. Мы яшчэ не скончылі, не губляйце надзеі. Вось такі кароткі каментар. Спадар Віталь, на вашу думку, а чаму ёсць гэтая такая паўза, затрымка вось у гэтых дачыненнях на лініі Вашынгтон-Менск? Ну, тут можем толькі паразважаць, безумоўна, ніякай суперінфармацыі інсайдерскай мы не маем, але па-першае, трэба адзначыць, што такія паўзы ўжо бывалі, і мы там в эфірах, розныя каментатары кожны раз
мучились гэтай пакутай, чаму кол не прыязджае, але ну рыхтавалася і все-таки кол прыязджаў, паколькі тым больш вызвалялася палітвязняў, тым больш праходзіла паўза, то бок ну больш працы, больш магчымасцяў для нейкіх узгадненняў, больш праблемаў. Таму ну паколькі так ужо ведаеце нарастаючы гэта ідзе, не можа зараз кол прыехаць і вызваліць 3 чалавека. Там кожны раз оно уже на сотні ідзе. Ён хацеў бы, конечно, каб вынік быў больш-менш прыкметны. Ну а другая, ну скажем, версія ці то, што мае права на жыццё, гэта ўсё-таки тое, што настолькі дэманстратыўна кол пагаварыў са Светланай Ціхановскай, што, напэўна, Менску это не спадабалася. І вот эта паўза, гэта выказванне незадавальнення афіцыйнага Менску вот гэтай размовай. Ну, мы уж там все, идем вам насустрач, там, что вы просите, а вы еще задираетесь, вот с Тихановской говорите. Вот мы покажем, что мы так само можем, скажем так, выказать незадовольнение, некие дробные там чинить перашкоды. Магчыма, пауза выкликана и гэтым таким моментом, вось, который Менск дае зразумець. И твіт Коула такі, маўляў, не губляйце надзею, нібыта хтосьці ўжо пачаў яго губляць. Вот ён трошки такі абарончы, да? Нібыта хтосьці ўжо паўсюль заяўляе, што все это можа скончыцца, гэты трек. Ну, такіх з'яў не было, але такія, скажем, у людзей, можа быць, страхі, падазрэнні ўзніклі. Прычым праз гэтую затрымку ў часе. Да, затрымка ў часе, даўно няма вынікаў нейкіх новых. Мы уже привыкли, что кожные некалькі месяцаў они з'яўляюцца. Но спадзяемся, что все-таки хутка будзе чарговы візіт, ну, адносна хутка, не бяремся говорить про дату, і ён прывядзе да чарговых вынікаў, які мы заўсёды все чакаем. Звонок Коула Тихановской адбіўся на іміджы Лукашэнкі, але ці адаб'ецца на іміджы Тихановской звонок Макрона да Лукашэнкі і вось гэты прыезд прадстаўніка разведкі французскай? Ну, я думаю, нет. Тут все-таки, на жаль, не на жаль, но объективная реальность такая, что европейские политики могут отдавать данину поваги Тихановской, и это, ну, можно просто, скажем, отзначать, на яким высоким уровнем все это протягивается. Мы поведомляли про визит ее в Лондон, встреча с премьер-министром на самом высоком уровне, што можна сказаць у 26-м годзе пасля 6 гадоў пасля падзею 20-го, гэта нават многія скептычныя, так сказать, аналітыкі, назіральнікі не чакалі, што так будзе працягвацца. Думалі, што яе ўзровень сустрэч зменшыцца. Нет, он не зменшыўся, но але ў рэальнай палітыцы, калі асабліва ідзе размова там, прабачце, пра ядерную зброю, и про такие речи, ну, тут все-таки все любые европейские столицы вымушаны говорить с тем, кто реально кіруе в Беларуси на сегодня, не легитимно, але кіруе, это администрация Лукашенко, и тут нема, ну, скажем, здзіўляцца, што это будзе працягвацца, і тут магчымы і любыя новыя навіны в гэтай сферы. Спадар Віталій, напрыканцы нашай размовы хацелася б яшчэ закрануць тэму, якая учора публічна з'явілася. Лукашенко сустрэўся з Мазепіным, гэта вось расійскі бізнэсовец беларускага паходжання, якога раней таксама лукашэнкаўская прапаганда абвінавачвала ў тым, што ён спансуе пратэсты. Зрэшты, сам Мазепін таксама хоча праз такую прызму, скажем так, расійскага, рускага свету ў пэўнай ступені, бо казаў пра саюзную дзяржаву і так далей, але заклікаў у свой час там да перамоваў у 20-м годзе з народам. Але выглядае, што яны памірыліся, і вось Лукашенко нібыта яму у двукосцях прабачыў усё гэта. Чаму Лукашенко не можа прабачыць многім беларусам і дагэтуль трымае ў турмах столькі людзей? Ну, таму што многія беларусы не мільярдэры, як Мазепін, і ну, нагадаю, не толькі ён заклікаў, ён реально тады у жніўні, верасні 20-го былі его заявы, дзе ён, як чалавек, які нарадзіўся ў Беларусі, з'яўляецца грамадзянінам Расіі, ён заклікаў спыніць рэпрэсіі, спыніць, скажем, забойства мірных людзей і збіццё. Гэта было непасрэдна, і перайсці да перамоваў з пратэстуючымі. Ну а чаму зараз? Паколькі ён, перш за ўсё, калійныя інтарэсы. І зараз все это развіваецца калійная тэма, а ён прадстаўляе Уралкалій, і гэта ўсё вельмі важна, як дамовіцца. Ясна, што цяпер расейцы ўбачылі, што Беларусь можа выйти на, ну, больш актыўна на рынке, маецца на ўвазе, што ідуць перамовы, там, ці амерыканцы настойваюць, каб выйшлі там ці літоўскія парты, ну, карацей, каб не толькі праз Расію беларускі калій паступаў, і Расія, яе інтарэсы зашевеліліся менавіта калійныя, каб альбо прапанаваць нешта такое Лукашэнку, каб ён заставаўся в расійскіх партах,
альбо ну вот может быть там зашли размовы про гэтую магчымую покупку американцамі этого Нежина калійнага гнаення карацей вот это інтарэсы і тут той выпадак калі Лукашенко можа плюнуць на свае нейкія асабістыя крыўды а бізнес есть бізнес і грошы ёсць грошы і придется улыбацца таму человеку которому не хотелось бы. Спадар Віталій, дзякуй вялікі, што сёння завіталі ў студыю Белсат. Віталь Цыганкоў, палітычны глядальнік, быў нашым госцем. Спадарства, мы ж пераходзім да наступнай тэмы нашага эфіру. У Лондоне праходзіць 4-й форум альянсу парламенцкіх групаў за дэмакратычную Беларусь. У будынку брытанскага парламенту ва Уэстмінстэры сабраліся дэпутаты еўрапейскіх дзяржаваў, якія падтрымліваюць дэмакратычныя перамены ў нашай краіне. Сёння альянс яднае больш за 300 парламентароў з 24 нацыянальных парламентаў і міжнародных парламенцкіх структураў. Паводле Анатолія Лябедзькі, дарадцы Святланы Ціханаўскай, сярод стратэгічных мэтаў альянсу у тым ліку захавання беларускай праблематыкі на міжнародным парадку дня. Галоўная тэма сустрэчы дыскусія пазітыўная альтэрнатыва. Яе ўдзельнікі абмяркоўваюць бачанне будучыні Беларусі ўжо пасля магчымых дэмакратычных пераменаў. На форуме прэзентуюць праекты новай канстытуцыі, эканамічных рэформаў, закону аб люстрацыі ды іншыя дакументы. Сярод прыярытэтаў таксама шляхі да вызвалення палітычных вязняў і абароны правоў беларусаў за мяжой. У прыватнасці ўдзельнікі абмяркоўваюць механізмы дапамогі грамадзянам Беларусі ва ўкраіне, якія не могуць абнавіць пашпартоў. Арганізатары таксама паведамілі пра планы далейшага пашырэння альянсу. Наступны форум парламенцкіх групаў за дэмакратычную Беларусь плануюць правесці ў студзені 2027 года ў Нарвегіі. А з намі на сувязі з Лондану адзін з удзельнікаў сустрэчы, палітык, прадстаўнік беларускай хрысціянскай дэмакратыі, былы палітвязень Павел Северынец. Добрый вечар, спадар Павел. Добрый вечар. Раскажыце, калі ласка, ці ўдалося вам таксама ўзяць слова на гэтым паседжанні і калі так, то пра што быў выступ? Так, мы выступалі на гэтай канферэнцыі, прычым працоўнымі мовамі былі ангельская і беларуская. У брытанскім парламенце парламентарыі з розных краінаў плюс адмыслоўцы з Беларусі у прысутнасці Святланы Ціханаўскай размаўлялі пра будучыя рэформы. Мой выступ тычыўся праекту эканамічных і палітычных рэформаў. Ну і таксама, канешне, тут шмат беларусаў удзельнічала ў абмеркаванні канкрэтных прапановаў, такіх, скажем, як даць маладым беларусам магчымасць вучыцца ў еўрапейскіх і украінскіх універсітэтах, такіх як дапамога з дакументамі, такіх як акцыя салідарнасці па ўсёй Еўропе з вольнай Беларусі. Таксама прыярытэтам было названа вызваленне палітвязняў. Ці абмяркоўваліся нейкія новыя магчымасці, новыя інструменты дзеля вызвалення тых, хто застаецца ў лукашэнкаўскіх турмах? Для еўрапейцаў, а ў гэтай канферэнцыі ў першую чаргу прымалі ўдзел еўрапейцы, застаецца асноўнай пазіцыя цвёрдага супрацьстаяння рэжыму Лукашэнкі, каб не здымаць санкцыі. Вядома, тут з павагай ставіцца да высілкаў адміністрацыі ЗША вызваліць палітычных вязняў, але самі еўрапейцы лічаць, што трэба стаяць цвёрда, не здымаць санкцыі, і гэта паспрыяе ў рэшце рэшт вызваленню ўсіх палітычных вязняў. Ясна, што ўсе за гэта, але вот інструменты розныя. Амерыканцы выкарыстоўваюць такі інструмент, еўрапейцы стаяць цвёрда, ну і тут такая гульня у злога і добрага паліцейскіх. А якая была пазіцыя прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў? Ці яна была аднастайная на гэтым паседжанні? Ці, можа, былі нейкія галасы, што, маўляў, еўрапейцам трэба пайсці па амерыканскім шляху? На гэтай канферэнцыі практычна не гучалі галасы за зняццё санкцыяў. Казалася, што дыялог магчымы толькі тады, калі ёсць рэальныя вынікі і спыненне рэпрэсіяў. Гэта было дамінуючай тэмай. Ну, я думаю, што ніхто з еўрапейцаў сур'ёзна не разглядае магчымасць размаўляць з Лукашэнкай і проста аддаваць яму той інструмент, які ўрэшце рэшт прымушае яго да вызвалення палітвязняў. Але, на вашу думку, што цяпер маюць еўрапейцы рабіць у сітуацыі, калі, ну, скажам так,
Дзякуючы амерыканскім перамовам сапраўды людзі выходзяць на свабоду, але разам з тым Лукашенка набірае новых людзей, саджае ў вязніцы, працягваюцца рэпрэсіі. Сітуацыя ў краіне з правамі чалавека не паляпшаецца. Што, на вашу думку, мусяць зрабіць еўрапейцы? Тут позиция больших политичных и громадских лидеров, большасці политичных громадских лидеров з Беларуси супадае з позицией большасці европейцев. Трэба твердо стоять. Нельга сдавать позиции Лукашенку просто за того, что все стомились за санкций, просто взять и почать их адмяняць. Ну, абсолютная большасць европейцаў лічыць, што гэта плёну не дасць і наадварот разбэсціць Лукашенку, дасць ему магчымасць далей саджаць беларусаў і прадаваць іх як закладнікаў. Тут трэба спынення рэпрэсіяў, тут патрэбныя рэальныя крокі да дэмакратызацыі. Прыняў Святлану Ціхановскую і выказаў такую увагу да беларускіх дэмакратычных сілаў. Вось гэтая тактыка атрымала і дыпламатычнае саванне. Украіна больш моцна гуляе на беларускім баку, і гэта матывуе еўрапейцаў таксама займаць больш цвёрдую пазіцыю. Таксама сярод заяўленых пытанняў была дапамога беларусам, якія жывуць за мяжой. Менавіта пытанне датычылася легалізацыі. Найбольш уразлівая група, напэўна, гэта беларусы ва ўкраіне, у якіх скончыліся пашпарты. Што тут, якія рашэнні бачыць альянс, ці пра гэта вялося гаворка? Зразумела, што тут трэба размаўляць найперш з Украінай, але вельмі шмат еўрапейцаў размаўляе з Украінай, ёсць настрой дапамагаць беларусам в Украіне. Пасля сустрэчы Зеленскай і Ціхановскай это стало зразумелым. Думаю, што тут еўрапейскія палітыкі укладуцца ў тое, каб разам з Украінай падтрымліваць дэмакратычныя сілы. Все разумеюць, што гэта пытанне нумар адзін вось на гэтым парадку дня. Павел, вось перад вами ў нашым эфіры быў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў, і ён сказаў, што не ўсе аналітыкі чакалі, што пасля падзеяў 2020 году, у прыватнасці Святлану Ціхановскую, прэм'ер-міністра Вялікай Брытаніі, праз 6 гадоў будзе прымаць асабіста ў Лондане, і мы бачым гэтую увагу да Беларусі сярод дэпутатаў розных еўрапейскіх дзяржаваў. Аднак, ці гэта мае нейкае практычнае вымярэнне? Ці, на вашу думку, гэта не пераўтвараецца ў проста нейкую такую прыгожую карцінку, дзе вось нас, беларусаў, хваляць, кажуць, што мы вось такія добрыя, але нічога для нас ніхто рабіць не збіраецца? Пасля сустрэчы ў Кіеве сапраўды і тэма Беларусі, і сама Святлана Ціхановская як кіраўніца дэмакратычных сілаў вельмі запатрабаваныя. І кожны з еўрапейскіх лідараў, я думаю, ўжо зараз думае, што ён можа прапанаваць і Беларусі, і Украіне, бо тут ідзе прарыў. Тут ідзе прарыў. Украіна неймавернымі высілкамі дасягае такой перавагі на фронте. Это означае, што сітуацыя можа хіснуцца ўсё-такі ў бок перамогі заходняга свету, перамогі Европы і Украіны над Расіяй. І палітыкі вельмі тонка адчуваюць, што тут магчымасць ёсць. Беларусь тут у фокусе. Беларусь адна з тых тэмаў, якія абавязкова уключаецца ў парадак дня. Таму еўрапейцы ўжо цяпер думаюць, чым яны маглі б дапамагчы дэмакратычнай Беларусі, Украіне і супольнай украінска-беларускай барацьбе супраць Расіі. Адметна, што на паседжанні таксама абмяркоўвалася канстытуцыя і эканамічныя рэформы для новай Беларусі. Ці адпаведна цяпер час размаўляць пра такія рэчы, як транзіт улады, пра нейкія рэформы, пра люстрацыю, або гэта неабходна таксама, каб прадэманстраваць еўрапейцам, што новая ўлада, якая прыйдзе ў Беларусь, будзе дэмакратычная, яна зробіць змены для паляпшэння сітуацыі ў краіне? Насамрэч, беларусы чакаюць гэтага больш, чым еўрапейцы. І кожны беларус, я думаю, задае сабе пытанне, а што пасля Лукашэнкі. Таму мець гэту альтэрнатыву – это самае першае, што можам і павінны зрабіць мы. Тут за мяжой, тут ёсць магчымасці для таго, каб рабіць тое, што не могуць рабіць беларусы ў Беларусі. І я думаю, што для тысячаў беларусаў палітычна ангажаваных тут за мяжой гэта задача нумар адзін. Канешне, пра канстытуцыю вельмі бурлівае было абмеркаванне, і пытанне мовы, і пытанне формы кіравання. Канешне, былі абмеркаванні эканамічных і палітычных рэформаў. Ужо зараз трэба, каб еўрапейцы разумелі, колькі
яны готовыя укласці у беларускую дэмакратыю, колькі давядзецца працаваць над гэтым разам з беларусамі і разам з Украінай. Таму абсалютна своечасова в акно магчымасцяў з дынамічнай сітуацыяй у свеце можа адчыніцца практычна ў любы момант і быць гатовымі, гэта наша задача. Так што тут канферэнцыя вельмі важная, своечасовая і дарэчная. Разам з тым, на мою думку, дазволю сабе каментар. Канстытуцыя гэта ўсё ж унутраная справа самых беларусаў. Так? Гэта мы самыя маем вырашаць. У нас ёсць канстытуцыя 94-го году, як там яе потым змяняць. Мне здаецца, тут больш для беларускай аўдыторыі гэта істотна, чым для замежных палітыкаў. Спадар Павел, можа быць, напрыканцы, на пачатку размовы вы казалі пра тое, што было заяўлена аб тым, каб беларусы маглі больш вучыцца ў еўрапейскіх універсітэтах, ва ўкраінскіх універсітэтах. А можа быць, яшчэ нейкія практычныя крокі, або, можа, беларуская дэлегацыя звярталася з просьбай да сваіх калег-палітыкаў у іншых еўрапейскіх дзяржавах, каб яны штосьці зрабілі канкрэтнае такое намацальнае для беларусаў? Безумоўна, такія размовы ішлі, но з апошняга і тое, што было вельмі так станоўча прынятае, гэта браць беларусаў на стажыроўкі ў парламенты дэмакратычных краінаў. Это пытанне, якое сапраўды вартасць якога цяжка пераацаніць. Вучыцца практычнай дэмакратыі нам трэба ўжо цяпер. Таму што Лукашенко за 32 гады свайго кіравання проста разбурыў маральнасць, сумленнасць, законнасць у Беларусі. Рэформы это трэба будзе рабіць з нейкімі людзьмі, з новымі людзьмі. Тыя, хто зараз у Беларусі, тыя, хто зараз па-за межамі Беларусі, это велізарны патэнцыял для пераменаў. Тут патрэбныя будуць тысячы суддзяў, дзесяткі тысячаў людзей у сістэмах мясцовага самакіравання альбо кіравання дзяржавай, бізнес, і ўсё гэта можна і трэба шліфаваць зараз у Еўропе. Еўрапейцы могуць падрыхтаваць. Трошки перервалася у нас сувязь з Лондону. Павел Северинец, палітик, представник белорусской християнской демократии, был політв'язень, был з нами на сувязі з Великой Британії. Вяртаемся ў Беларусь, распавядзем, што адбываецца ў нашых рэгіёнах у нашай сталай рубрыцы «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй «Багемедыя». Першая навіна з Полацку, там мясцовая жыхарка апублікавала ў тыктоку відэазварот да аўтапарку пасля няўдалай спробы з'ехаць з дзіцём з мікрараёну Грамы. На відэа жанчына эмацыйна просіць перавозніка адказаць, колькі можна здзеквацца з людзей. Маўляў, аўтобус нумар 11 на сталай аснове прыходзіць маленькі. У ім немагчыма змясціць дзіцячы вазок. Паспрабавалі пайсці на нумар 22 у надзеі з'ехаць іншым аўтобусам, а ён такі ж малы прыехаў. Паводле словаў аўтаркі роліка, праблема існуе даўно. Яна сцвярджае, што пасажыры з дзецьмі не могуць быць упэўненыя, што ўдасца скарыстацца грамадскім транспартам. Большасць каментатараў падтрымала жанчыну. Сярод іншага людзі пішуць, навошта наогул гэтыя трунавозкі? Можна ж нармальныя аўтобусы купіць. І затое начальства граматы на дзень горада атрымлівае, а людзі на працу і з працы не ведаюць, як даехаць. Асноўны парк Полацка і дзяржсмі пакуль не каментавалі відэазварот мясцовай жыхаркі. А ў Баранавічах на вуліцы Прамысловай пачалі будаваць новы тратуар. Цяпер тэхніка рыхтуе аснову для будучай пешаходнай дарожкі. Мясцовыя жыхары даўно гэтага чакалі. Раней даводзілася ісці па гразі або выходзіць на праезную частку. Летась на другім баку Прамысловай ужо з'явіўся новы тратуар з тактыльным брукам для асобаў з парушэннямі зроку. У сацыяльных сетках большасць жыхароў падтрымала новае будаўніцтва. Аднак многія адзначаюць, што разам з пешаходнымі дарожкамі патрэбныя лаўкі, дзіцячыя пляцоўкі, сметніцы і месцы для адпачынку. Таксама гараджане нагадваюць пра неабходнасць рамонту іншых праблемных участкаў горада, дзе бяспека пешаходаў па-ранейшаму застаецца актуальнай. Напрыклад, просяць пабудаваць тратуар на вуліцы Піянерскай, дзе дзеці вымушаныя хадзіць у школу па краі праезнай часткі. Добраўпарадкаванне патрэбнае і на вуліцы Кірова, з боку запраўкі і да прыпынку няма ніякага тратуару, пішуць гараджане. А ў Маладзечне вакол стыхійнага рынку каля крамы «Маяк» разгарэлася спрэчка паміж уладамі і мясцовымі прадаўцамі. Для асобаў, якія гадамі прадавалі тут гароніну, ягады і хатнія нарыхтоўкі, пабудавалі 3 новыя павільёны з дахам, лаўкамі і прылаўкамі. Начальніца аддзела гандлю і паслуг Маладзечанскага райвыканкаму Вольга Любамірская патлумачыла неабходнасць перасялення найперш клопатам пра бяспеку прадаўцоў. Аднак ёсць нюанс. Большасць гандляроў пакуль што застаецца на старых месцах. Сярод прычынаў
пах лаку і фарбы ў новых павільёнах. Людзям жа ўжо паспелі нагадаць пра адміністрацыйную адказнасць за адмову перасяляцца. Дарэчы, гандляваць у новых павільёнах змогуць не ўсе, а толькі пенсіянеры і інваліды, якія прадаюць прадукцыю ўласнай вытворчасці і маюць даведку пра наяўнасць прысядзібнага участка. Гаспадарства, дзякуй вялікі, што гэтую гадзіну былі з намі. Для вас у эфіры сёння працавала Юлія Лабанова. І Вітаўт Сюрчык. Зычым вам добрага вечара, а каталікоў віншуем са святам Божага цела. Всего найлепшага. До зустрічі.